Білорусь офіційно заборонила роботу російської соціальної мережі ВКонтакті. За даними білоруських ЗМІ, рішення ухвалили з ініціативи КДБ країни. У відомстві зазначили, що платформа становить загрозу національній безпеці, адже через неї поширюється небажаний контент і здійснюється збір даних користувачів. Цей крок став неочікуваним, адже раніше Мінськ активно підтримував російські інформаційні ресурси. Водночас у політичній площині з'явився ще один резонансний сигнал. Білоруська влада заявила про готовність до діалогу з українською стороною для пошуку консенсусу щодо припинення бойових дій. Власне, більше про ці рішення і їх мотиви я розпитаю Сергія Бульбу, білоруського громадського та політичного діяча, засновника Білого легіону, голову «Білорусь 2.0» «Робім разом». Вітаю вас! День добрий, вітаю. З вашої точки зору, почнемо з соціальних мереж. Ось це рішення заборони ВКонтакті. Чи дійсно все, скажімо так, упирається саме в небезпеку цієї соціальної мережі? Чи було ще якесь підґрунтя ось цього рішення, з вашої точки зору? Ну, глядите, по-перше, все в Беларусі пішло розділення у тим ліку у силових структурах на тих, хто за заховання Білорусі як незалежної країни, і на тих, хто за поглинання Білорусі Росією. На жаль, якби так, московські консерви, вони мають великий вплив, вони мають серйозні посади. Наприклад, як намісник керівника КДБ того ж. То бок, здавалося б, сам керівник КДБ быццам би за Білорусь, то бок він розуміє, що у випадку поглинання Росії у його перспективи нема, а його намісник, якби так, чисто отстоює інтереси руського світу. І Лукашенко чомусь лічить, що це таке заховання балансу. Ён асцерагаецца кранаць этой московскія кансервы, хаця яны дастаткова вядомыя, тому што ён сур'ёзна асцерагаецца, што Москва пасля гэтага пачне працаваць па ім. Як, напрыклад, было з тым жа ж міністрам замежных спраў беларускім Смакеем. Калі памятаеце, у Беларусі все дагэтуль лічаць, што это было не самазабойство, як нам сказалі афіцыйна, што это ўсё ж таки Расія показала, на што яна здольная, калі Беларусь будзе рабіць так, як непажадана для яе. З сеткай ВКонтакте, глядзіце, па-першае ўсё, да, шырокі ахоп. Недзе 1,3 актыўных карыстувачоў, як бы так, унутры Беларусі. Я нагадаю, зараз унутры Беларусі больш-менш пастаянна пражывае каля 8 мільёнаў чалавек. Да, это сур'ёзны ўплыў. Але давайте адзначым тое, што калі КДБ патрабавала заблакаваць нейкую суполку, напрыклад, якая група ўтваралася менавіта у этой сацыяльнай сетцы, якую беларусы прызнавалі экстрэмісткай, то русакі чыста яе блакавалі. То бок яны выконвалі абсалютна ўсё, што ім скажуць. Тут падґрунце, яно, на жаль, не палітычнае. Можа быць, тая прабеларуская частка КДБ, можа быць, яна такім чынам правярала, цераз каго і як будуць дзейнічаць. У такім выпадку ім это ўдалося. Таму што фармальна канфлікт у іх узнік чыста на, скажем так, фінансавай глебе. Тое, што расіяне палічылі, што можна неуважліва ставіцца да патрабаванняў беларусаў. Яны маюць вялізны офіс у цэнтры Мінску, так што блакаванне завершылася роўна на наступную раніцу. Уся эта сацыяльная сетка, яна разблакаваная пасля таго, як з Масквы некалькі ўплывовых чыноўнікаў выходзіла на беларускіх чыноўнікаў. І я спадзяюся, это якраз удалося фіксаваць якраз пра беларускай частцы КДБ. Пане Сергію, тобто я правильно розумію, що зараз ВКонтакті в Республіці Білорусь працює без обмежень? Правильно я вас зрозумів? Так. На жаль, вельми хутка. Тоді давайте перейдемо до ще одного аспекту, про який я казав перед початком нашої розмови. Це стосовно цих скажімо так, дипломатичних маневрів Республіки Білорусь і керівництва. Що я маю на увазі? Нещодавно керівник Комітету держбезпеки Білорусі Іван Тертель заявив, що його структура готова до переговорів з Україною. Він зазначив, що лише шляхом тихих і спокійних переговорів, пошуком компромісу, можна вирішити ситуацію. А ще він підкреслив, що багато що залежить саме від української сторони. Тобто це такий меседж, що кажіть, якщо що, то ми готові. Як ви розцінюєте ось цю заяву? Для чого вона? І чи вірите ви в пошуки миру білоруською владою? Глядите, белорусы активно не хочуть воевать. Вот у чем проблема.
Ініцыятарам неўвядзення беларускай арміі ў вайну супраць Украіны разам з расійскай агрэсіяй, на маё разуменне, быў все-таки Путін. Ён мае дастаткова агентуры ва ўсіх беларускіх сілавых структурах на ўсіх узроўнях, і то ён бачыў, што беларусы ўвогуле не гатовыя да вайны, это раз, а па-другое, яны актыўна не гатовыя, крытычна не гатовыя да вайны з Украінай. Як бы гэта пафасна не гучалі, але ж, ну вот бачыце, мы разумеемся цудоўна на сваіх мовах. Вы гаворыце па-украінску, я па-беларуску, і мы цудоўна без пракладчыкаў разумеемся. То бок мы абсалютна блізкія. То вот, заходзячы з гэтага, зараз паўстае пытанне суб'ектнасці беларускіх сілавікоў. Я так разумею, што ў 22-м годзе Лукашенко таксама не вітаў заход як бы расійскіх войск з беларускай тэрыторыі, не вітаў запуск тых 720 ракет, якія паляцелі ў бок Украіны з беларускай тэрыторыі, але ж яго ніхто не запытваўся. Таму, разумееце, на сённяшні дзень вот я б разглядаў менавіта цераз эту прызму, наколькі беларускія сілавікі суб'ектныя. Я нагадаю, беларускае міністэрства абароны складае разам з расійскай единую группировку войск союзного государства, то бок кому яно падпарадковваецца, каго яно стане слухаць у крытычнай сітуацыі, мы з вами не ведаем, але ж можам здагадвацца, што, в прынцыпе, як бы варыянтаў небагата, на жаль, на жаль. Вот на маё разуменне асабістае, персанальнае, у Беларусі з моманту пачатку агрэсіі, ну вот этого этапу агрэсіі Расіі супраць Украіны, створаны ударны кулак, ударный кулак, причем межведомственные. Частка это вайсковослужбовцы Министерства обороны, частка это Министерство внутренних справ, где наместник министра внутренних справ Карпенков, так само яшчэ один прорасійский элемент, понаствараў аж на 14-15 атрадаў разом з вагнярами, теми вагнярами, якія засталіся ў Беларусі. І от глядзіце, вот тут цікавы момант, то што Лукашенко, ну, відаць, усё ж таки ўдалося пра беларускай частцы сілавікоў данесці да яго эту інфармацыю. Пагаворваюць, ён пачаў на Карпенкова ўсё ж таки адціскаць яго ад улады і пачаў, скажем так, сварыцца на яго, што той надта захапляецца вагнярамі, што ў нас нашыя не горшыя, як мінімум, а то і лепшыя. Відавочна, што пачаліся трошку такія разборкі паміж сілавікамі прабеларускага накірунку і прарасійскага. Пане Сергію, дозвольте вас ще розпитати щодо зв'язків з Заходом взагалі Білорусі. Ми з вами, коли минулого разу говорили, це було приблизно місяць тому, ми з вами розмовляли про зняття рестрикцій щодо Белаві. Я нагадаю, що американці внесли відповідне рішення, і один з найбільших авіаційних операторів Республіки Білорусь, Белавія, він тепер не під санкціями. І ми тоді зачепили питання взагалі білоруської економіки, і, зокрема, білоруських виробників добрив. Це там теж доволі великий сектор економіки. Хочу вас розпитати. Була, знаєте, така думка про те, що був міністр закордонних справ Білорусі Макей, який, власне, відповідав за зв'язки з Заходом. Це була, так би мовити, його вотчина. І він шукав цих зв'язків і так далі. Чи є зараз у Білорусі хтось відповідальний за зв'язки із Заходом? Хто це? І наскільки ефективна його робота? У нас хвилина. Глядзіце, насамрэч вельмі дзіўна, але ж зараз за зв'язкі з Захадам і ўсе дэлегацыі са Злучаных Штатаў прымае менавіта КДБ. Вот якраз той самы кіраўнік КДБ Тэртель, не міністр замежных спраў, не Рыжанкова, якраз Тэртель. То бок яны якраз лабіруюць, вот чаму я і ўсё ж таки падазраю, што менавіта яны будуць той часткай, якая выступае за захаванне суверэнітэта, таму што вот зыходзячы з іхніх дзеянняў і актыўнасцяў на міжнароднай сцэне. По калійным дабрывам, глядзіце, тут інтарэс яшчэ адзін супадае Трампа. Ён, памятаеце, калі зайшоў на сваю кадэнцыю, ён заявіў пра тое, што ён чакае, што Канада сольецца, ну, у такім же ж вот экстазе братняй дзяржавы, як Беларусь з Расіяй. Але ж Канада адмовілася, а Канада адзін з асноўных пастаўшчыкоў якраз калійных дабрываў тых самых. Таму, як бы так, выбіваючы з-пад грунця эканамічную супрацу з Канадай, як бы так пагоршыць іхнюю, скажем так, ну, долю на менавіта гэтым сегменце рынка, ён хоча ўвесці замест канадскіх менавіта беларускія калійныя ўгнаенні, і ў гэтым як бы вялікі інтарэс якраз самога Трампа да Беларусі, не наадварот.
Пане Сергію, дякую за ваші роз'яснення, за ваш час. Я нагадаю, що це був Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону, голова «Білорусь 2.0. Робім разом». Дякую, що доєдналися.